Вітаем вас, беларуская служба радыё Свабода. Мы ў жывым эфіры і мы ў Курапатах. Гэта сакральнае для беларусаў месца, дзе былі расстраляныя і пахаваныя дзесяткі тысяч ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. І сёння ад Курапатаў, ад так званай Галгофы, гэта народны цэнтр народнага мемарыяла, выбудоўваецца ланцуг, які паўз увесь Мінск, паўз увесь горад ідзе да турмы Акрэсціна. Турма гэтая стала вядомая, асабліва вядомая пасля таго, як тысячы зняволеных знаходзіліся ў ёй, трапілі туды пасля таго, як удзельнічалі ў пратэстах пасля прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі 9 жніўня. Людзі, якія адтуль выходзілі, сведчылі пра жорсткія затрыманні, збіццё, катаванне. Гэтаму ёсць дакументальныя пацверджанні. Людзі звяртаюцца з заявамі ў следчы камітэт пра тое, каб гэтыя дзеянні былі расследаваныя. І з такім своеасаблівым ланцугом пакаяння, з такой ініцыятывай выступіў у Фейсбуку актывіст Зміцер Дашкевіч, чалавек, якога называюць абаронцам Курапатаў, чалавек, які апякуецца гэтым месцам шмат гадоў. Мы сочым за гэтым ланцугом з розных кропак. У нас таксама ёсць адна з груп з журналістам Алесем Пілецкім у цэнтры горада, у раёне Немігі. Будзем паступова пераключацца і паказваць, што адбываецца там. А цяпер у Курапатах, яшчэ раз паўтаруся, гэта цэнтр народнага мемарыялу, таму што доўгі час актывісты змагаліся за тое, каб гэтае месца было належным чынам ушанаванае, усталёўвалі тут самаробныя драўляныя крыжы, апекаваліся, каб гэтае месца было шанаваным, каб тут была чысціня. І нядаўна і дзяржаўны помнік з'явіўся тут у выглядзе такой званіцы. Часта прыходзяць сюды афіцыйныя дэлегацыі, каб ушанаваць памяць ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. І з такой расцяжка, якая лучыць гэтыя две падзеі, два гэтыя месцы, Курапаты і Акрэсціна. Сумна знакамітая турма ў Менску, у якой знаходзіліся тысячы зняволеных падчас пратэстаў, якія сведчаць пра збіццё і катаванні. Бачылі мы тут Змітра Дашкевіча, але кудысьці ён хацелася, конечно, з яго пачаць, каб ён распавёў больш пра саму ідэю гэтага ланцуга пакаяння. А я нагадаю, што вельмі доўгі гэты шлях, я не ведаю колькі кіламетраў, але гэта сапраўды вялікая адлегласць ад Курапат да турмы на Акрэсціна, і мяркуецца, што людзі будуць далучацца, стаяць побач адзін з адным. І пакуль гэтая акцыя пакаяння будзе доўжыцца, будзем размаўляць з людзьмі пра тое, што яны перажываюць у апошнія дні. Мне падказваюць, што ланцуг гэты мае заняць сабою каля 13 кіламетраў. Ведаеце, мы з вас пачынаем наш жывы эфір амаль што. Вы першы наш госць. Скажыце, калі ласка, што для вас Курапаты і што вы хочаце сказаць сваім удзелам у гэтым ланцугу пакаяння? А на русском могу, да? Калі ласка. Как-то давно тут расстреляли очень большое количество людей. И то, что сейчас происходит в 21 веке, это показывает то, что происходило раньше. И мы пришли сюда, чтобы это больше не повторилось. Как-то так. А што думаеце пра апошнія падзеі, якія ў Беларусі адбываюцца? Считаю, это несправедливо, незаконно. То, что людей избивают, садят за то, что мы просто выходим высказывать свое мнение, и за то, что мы просто хотим, чтобы наша страна была справедливая и честная, чтобы будущее поколение жило в хорошей стране, чтобы мы сделали из Беларуси Европу, и чтобы наше поколение не уезжало жить и учиться за границу, ища что-то более лучшее, чтобы мы любили свою родину.
А слушайте за выказываниями Александра Лукашенко про то, что он за выказываниями Александра Лукашенко про вот гэтай акцыі пратэсту вы сочыце вот ён кажа што гэта знешні ўплыў што гэта камусьці трэба што хочуць адцягнуць здаецца гарадзенскую вобласць ад Беларусі. Як ставіцеся да такіх меркаванняў? Я А считаю, яшчэ папулярная думка, што ўсе, хто ўдзельнічаюць у гэтых акцыях, ім заплацілі, міністр Караеў казаў, хлопцам па 30 рублёў, а дзяўчатам па 60. ну, пускай так считает, но я думаю, то, что народ показал, как бы, кто за что, сколько людей выходило к Стелле. Какого числа это было, я не помню, но больше, чем 200 тысяч. И то, как бы, невозможно сосчитать всех. То есть, как бы, мы показали, кто за что. Вот наши, 7% или сколько он сказал за Тихановскую. Как бы за его высказываниями какими-то, человек боится уйти. Я считаю, что он должен уйти. Если он уйдет сейчас, то это будет более достойно, чем его либо свергнут насильно, либо убьют. Поэтому вот так. Дякую. Это моя дочь, да. Дякую. Да, я переживал. Видите, она высказывает свою точку зрения такой. Вы яе падзяляеце, ці у вас ёсць, можа быць, дыскусіі ў сям'і наконт сённяшніх падзеяў? Вся моя семья, просто как-то слова не знаю. Я не знаю, какие слова найти сейчас, но я никогда за 55 лет не переживал такого эмоционального удара. Просто удар. Вторую неделю мы не можем не работать, не общаться, быт не можем наладить какой-то. Это удар был просто. Причем такой, знаете, не то что это неосознанный удар какой-то был. И мы все, конечно, мы живем одним днем. И плачем, и радуемся, и вот вытаскиваем себя какими-то словами, пытаемся улыбаться, но в душе у нашей очень, очень больно. Но одно радует, что молодежь, которая, я вот и критиковал иногда, думал, такие 20-летние, ходят такие, знаете, худые, в байках все, такие, в наушниках, а они оказались смелыми, красивыми парнями, девчонками просто. Я снимаю шляпу. Это люди, которые не будут жить при коммунизме. Ведь мы жили при коммунизме, мы не знали этого. Мы думали, что жить в зоопарке это нормально. Выдают питание 3 раза в день. Дрессировщики хорошие. Мы не знали, что существует мир, существуют какие-то ценности, человечность, выбор. А потом, когда вот это начало сейчас делаться с нами, то мы поняли, что человек даже все-таки отличается от животных, что у него есть право выбора. Суть в этом. То есть ударили по нашей главной ценности. И это, конечно, больно, и это тяжело. И мы что пытаемся делать каждый день, чтобы это остановилось, чтобы этого просто зла не было. Ведь мы, маленькая страна, можем жить красиво, фирменно, процветающей. Зачем все это? Нормальная смена президентов, парламентов. В этом же нет никакого плохого зла. Якіх дзеянняў ад людзей, якія цяпер застаюцца пры ўладзе, вы думаеце, людзі чакаюць, якія выходзяць на вуліцу? Понимаете, ведь каждый человек, он, знаете, как копил Тальков, у последней черты вспоминаем о Боге. Я хотел бы, чтобы каждый из них понимал, что они все ответят за это. И, знаете, чтобы не было потом поздно, потому что то, что сейчас происходит, ведь это же не вопрос, что кто говорит там. Это вопрос, что внутри тебя, твой голос, твой человек внутри тебя говорит. Мне сейчас не важно, кто говорит там, какие СМИ, и у меня внутри голос мой говорит, что это неправда, это зло. И зло, как бы ты ни одел его в правду, оно правда не станет. Сколько бы ты ложь не обувал в какие-то ботинки красоты, ложь все равно останется ложью. Но я верю в то, что все-таки существуют законы Божьи, законы Вселенной, законы мироздания, что правда победит. Правда, она жизнеспособна, а ложь, она гнилая по сути. Ложь, она все равно сгниет, она воняет все равно, от нее ее видно, она выдает себя. И ложь всегда, она затыкает рот, она всегда будет прибегать к насилию, к подавлению, к пыткам. И то, что мы стоим здесь на Куропатах, здесь же, как мне говорят по разным сведениям, что здесь сотни тысяч людей. Депутатский корпус сказал, что где-то до 300 тысяч людей здесь. И я здесь специально сюда несколько раз приходил сюда до этого. И если прислушаться, постоять здесь, то, знаете, мы услышим голос из земли, который скажет нам всем: ребят, не повторите этого. Потому что здесь же в мирное время были уничтожены лучшие сыны белорусского народа. Вот в мирное время.
И вот я думаю, что мы должны все сделать, чтобы не повторить это, конечно. Говорить, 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 потому что наша сила в говорении. Мы должны переговорить. Дякую вялікі. Переговорить, короче, наша задача. Дякую. Спасибо. У Курапатах пачынаецца ўжо стаяць людзі ў ланцугу пакаяння, які выбудоўваецца да турмы Акрэсціна. Паглядзім, што цяпер адбываецца ў цэнтры гораду. Там таксама ёсць нашыя камеры, і там таксама ўжо сабраліся людзі. Не можам не падысці да Ганны Шапуцькі. Ганна, добрый дзень, спадарыня Ганна. Раскажыце, калі ласка, ці змяніліся курапаты за апошні час, за апошнія дні? Ці змяніўся ваш настрой, з якім вы сюды прыходзіце? Вы працягваеце стаяць у курапацкай варце? Ну, конечно, изменилось. Разумееце, калі і так раней сюды прыходзіў, увесь час адчуваў гэтую боль, гэтую страшную трагедыю, адчуваў вось гэтыя душы, якія тут лётаюць, як я кажу, што увесь час такія пакутныя. Але ж, разумееце, гэта здавалася, гэта было ў прошлым. Мы разумелі, што яно можа ўсё паўтарыцца. Мы адчувалі гэта. І калі мы стаім на курапацкай варце, мы даволі часта казалі людзям: людзі, вы не баіцёся, што калі-небудзь на месцы забойства вашых дзяцей, вашых унукаў, нехта будзе таксама пабудуе рэстарацыю і будзе забаўляцца побач з гэтым, з такім страшным месцам, з чалавечым могільнікам, з месцам пакуту, з месцам забойстваў. Яны не баяліся. Яны казалі: не, гэтага ніколі не будзе, што вы нам кажаце, гэтага не адбудзецца. Но мы уже пасля 2006 года, 2010 года, я пачала з 2006 года, удзельнічаць у гэтых акцыях, і пра курапаты даведалася з 2008 года. Мы адчувалі, што нешта падобнае будзе адбывацца, таму што ўлада, яна ўсё узмацняла рэпрэсіі. Так адчувалася, што вось гэтая мяжа, 2010 год, гэта мяжа, за якой уже здавалася, ўжо ўсё. Будуць новыя курапаты. Так яно адбылося. Мы бачым, што зараз, 2020 год, улада фактычна стварыла умовы, пры якіх могуць нарадзіцца новыя курапаты па Беларусі. Яны ўжо нарадзіліся, яны ўжо ёсць. Дзесьці забітыя людзі. Мы не ведаем, дзе гэтыя зніклыя людзі. Гэтыя катаванні. Я не ведаю, ці былі гэтыя катаванні пры Сталіне. То бок, пра гэтыя згвалтаванні, былі, напэўна. Але ж гэта ў наш час. Гэта ў нас час у цэнтры Еўропы. А гэтае збіццё, гэтае нечалавечнае збіццё. Шчыра кажучы, ведаючы, чытаючы шмат пра рэпрэсіі, і то, як адбывалася пры Сталіне, я ўсё роўна, я вельмі ўражана. Я не магу спаць. Я проста сапраўды згубіла сон. Мне ўвесь час гэтыя ахвяры, гэтыя бачацца, ўвесь час я думаю пра тое, як так, як гэта магло паўтарыцца. Думаю, хто ты такі, Лукашенко, хто ты такі, што ты сабе даеш права забіраць людскія жизни, што ты даеш сабе права забіраць нашу Беларусь, хто ты такі? Ты маленечкая істота на гэтым свеце. Ты павінен падпарадкоўвацца боскім законам. Калі ты Богу не верыш, падпарадкоўвайся хаця б нашай канстытуцыі, нашым законам. Ён парушае ўсё, ён жыве па паняткам. Гэта не чалавек, гэта злачынца, гэта тыран, і гэты тыран павінен быць адданы пад трыбунал. І ён, і яго все прыслужкі гэтага тырана, яны павінны быць адданы пад трыбунал. То бок і Караю, і ўсе іншыя, хто быў побач з гэтымі людзьмі, аддавалі прыказы на это расцярзанне гэтых людскіх целаў, душаў, нашых душаў. Мне здаецца, наша Беларусь уже ніколі не будзе той, якая яна была, і мне здаецца, што мы не маем права спыняцца. Шчыра кажучы, я не адразу далучылася да акцыі пратэсту. Я не разумела, хто такія вось гэтыя людзі, якія прыйшлі. Я не разумела іх праграмы, я не разумела гэтыя штабы. Я крыху назірала. Але ж калі адбылася гэтая бойня, я по-другому не магу сказаць. Мы не маем права, кожны з беларусаў не мае права зараз маўчаць. Мы павінны спыніць гэта, мы павінны гэтага тырана прыбраць з нашай зямлі і зрабіць усё, каб гэта больш ніколі не паўтарылася.
Дзякуй вялікі, спадарыня Ганна. Ганна Шапуцька, вядомая актывістка, адна з самых актыўных абаронцаў курапатаў. Ланцуг пакаяння стаіць сёння ў Менску ад курапатаў да турмы на Акрэсціна, дзе утрымліваліся і дагэтуль утрымліваюцца затрыманыя падчас мірных пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. І у нас таксама ёсць журналісцкая каманда ў цэнтры гораду. Паглядзім, што там адбываецца. Дякуем, Александры. Вось зараз мы дакладна ўжо з курапатаў перамяшчаемся на Нямігу, самы цэнтр Менску. Былі у нас невялікія тэхнічныя праблемы, прабачаемся за іх. Бачыце, за маёй спіной ланцуг, які вось працягваецца амаль што ад гарадскога валу і да вуліцы Максіма Богдановича, і нават далей па ёй можна адсюль бачыць, што амаль што да самага сквера, у якім оперны тэатр размяшчаецца. Вось стаяць зараз людзі. Прыкладна ўжо паўгадзіны яны тут, і гэта частка вось этого вялікага шматкіламетровага ланцугу ад курапатаў да Акрэсціна. Праўда, складана сказаць, ці на ўсёй працягласці гэтага анансаванага маршруту паўсталі сёння людзі. Тут, па маіх ацэнках, магчыма, нават каля 1000, некалькі сотень чалавек дакладна стаяць, ось трымаюць яны кветкі ў руках, белыя, таксама бело-чырвона-белыя сцягі. І зараз мы паразмаўляем з удзельнікамі гэтага ланцуга, спытаем, чаму яны сёння тут знаходзяцца. Добрый дзень, жывы эфір Радыё Свабода, можна з вами пагаварыць? Можно. Бачу, у вас у руках улётка, брошюра. А что это такое? Это молитва за Беларусь. Так, а вы тут якраз вось з мэтай стаць у гэтым ланцугу з Акрэсціна да Курапат, так? Ну, я вообще, конечно, я готов стать в этом ланцугу. Я вообще за свободу. Я за любую акцию за свободу Беларуси. От насилия, вообще от того, что происходило, это жутко. То есть, что вы маете на увазе? Фашизма. Я против фашизма в нашей стране. Это невозможно. То есть я готов за любую акцию мирную. Я готов становиться в акцию протеста, в линию протеста, то есть мирную всегда. Но я никогда не допущу, чтобы наш народ, это какой-то геноцид нашего народа. А что вы маете на увазе менавіта? Уничтожение нашего народа, избиение нашего народа белорусского. Я этого не хочу. Я этого не хочу. Я против этого. Дякую вам. Зараз падыдзем мы бліжэй да моста. Падыдзем таксама да прыпынку. Весь час праязджаюць мабілі тут побач і проста гучаць няспынна сігналы аўтамабільныя. Ось вы бачыце, вельмі шмат тут моладзі, але не толькі, ёсць і людзі сталага веку. Вось бачу таксама жанчыны. Добрый дзень, можна з вами пагаварыць. Бачу на вас такі банер. Чаму менавіта такі выбор? Я Силью, значит, ношу с собой практически каждый день. Я хожу на все эти акции, потому что то, что у нас сейчас творится, это прямо такое безобразие, что люди испытывают такие страдания.
Помните, как в Библии говорится, когда первый человек убил первого человека, Каин убил Авеля. Помните, когда Бог пришел, Каин говорит, ты понимаешь, Каин, что кровь Авеля говорит, понимаете, если бы могу сказать, кровь говорит. И когда вот с этим соответствует, кровь этих людей, которые мне говорит, что вы говорите, я пришел сюда и хотел послушать. Он говорит, готов не повторить ребята. Мы пришли здесь, чтобы не хотели, чтобы мирный время говорить. Никакая идея не стоит. Никакая идея. Вообще, если уничтожение человека, это не идея, это не идея хорошая. Человек должен что-то уважать, если человек в 21 веке мы говорим обратно. Вяртаемся ў Курапаты, адсюль менавіта пачынаецца ланцуг пакаяння. Вот прабачце, што я вас перарву, але немагчыма да вас не падысці. Заадно скажу, што хто хоча удзельнічаць альбо не ведае ланцуг, але ў вас пра Біблію, да, гэта малітва пра Беларусь, але таксама былі улёткі, дзе распавядалі пра Курапаты менавіта, і таксама тут часта праводзяцца малітвы, тут імша, тут людзі моляцца разам, і тут хтосьці прынёс, паставіў каля афіцыйнага дзяржаўнага помніка вот такую скрыню, там новы запавет. Ну, проста сведчыць пра тое, што людзі ставяцца да гэтага месца як да сакральнага, так? А я хачу да вас звярнуцца, хто гэты чалавек, чый партрэт вы трымаеце? Прадед по линии мамы. Что... Он был расстрелян в 1938 году как польский шпион. Ну, был обычным человеком, крестьянином, жил в деревне, расстрелян по доносу соседа. Ну, родственникам сказали, что он выслан из страны без права возвращения на родину, и как бы семья не знала, что он расстрелян. Вот. Мой дедушка, получается, его сын, он хранил маленькую фотографию отца, и вот по этой фотографии был нарисован портрет уже чуть позже, и вот копию этого портрета я держу в руках. То есть это все, что осталось от прадеда. Ну, дело в КГБ, полученное мной недавно, и вот этот портрет. А вы спецыяльна займаліся пошукамі звестак пра свайго прадзеда, так? Да, я сделала запрос в КГБ, мне буквально вот, может, 3 недели назад отдали дело, но этим занималась моя мама в 90-е годы, когда реабилитация была назначена, но маме тогда выдали не все документы, то есть я хотела получить остальное, и главным образом я надеялась, что будет указано место захоронения, потому что в деле сказано, что он расстрелян в Минске в 1938, и все. Но место расстрела точное мне так и не сказали. Ну вот поэтому я пришла сюда на Курапат сегодня с портретом прадеда. А ці ў вашай сям'і распавядалі пра ягоную гісторыю? Да, мама рассказывала мне. Но, может, уже в таком старшем возрасте, может, в подростничестве первый раз. Но это было так, знаете, вскользь. То есть я уже когда выросла, может быть, даже после университета я стала интересоваться подробно. Ну и вот только сейчас, 31 год мне, я дозрела до того, чтобы дойти в КГБ и забрать дело. Ну просто это, ну нужно сказать, что это морально тяжело, через все это проходить. Вот. Поэтому, ну, как бы, я думаю, что у многих людей есть родственники репрессированные, и, наверное, не нужно осуждать людей, которые пока не интересуются этим. Я думаю, что каждый человек просто должен как-то морально дорасти до того, чтобы вот сделать это, чтобы узнать о своих родных побольше. А вы, может быть, памятаеце, калі вы былі падлеткам ці дзіцём, як вам мама тлумачыла, вот што здарылася з вашым дзедам? Ну, она так и рассказывала, то есть то, что я вам рассказала, что его забрали, то есть что семье не было сказано, что с ним, почему его забрали, то есть никто не знал, там, какую ему статью приписали. То есть просто в один день человек пропал и больше домой не вернулся. А когда пытались узнать, где он, сказали, что его выслали из Советского Союза, и как бы он не имеет права на возвращение.
Но семья надеялась, что он жив, и, может быть, это как бы даже и лучше. То есть, может, им от этого было легче, что они не знали, что с ним произошло на самом деле. А чому ви в сённяшний ланцуг пришли с портретом прадеда? Но дело в том, что я никогда не была на Куропатах, ну вот так, чтобы пройтись ногами. Я всегда проезжала здесь много раз, ну, на транспорте мимо Куропат. Я хотела прийти, но откладывала это постоянно. То есть я хотела прийти сюда с портретом прадеда. Ну и вот поняла, что откладывала это для того, чтобы... Ну вот мне важно было сначала сходить в КГБ, узнать вот это все, что... Ну то есть пройти самой через вот эту процедуру и потом прийти. То есть я знала, что я сюда приду, но так совпала вот эта акция сегодняшняя. И я думаю, вот как хорошо, что акцию назначили. И как раз где-то было написано в Фейсбуке, что приходите с портретами тех людей, которые сейчас пострадали от режима, с портретами тех людей, которые пострадали в 30-е годы. И я решила вот взять портрет прадедушки. Что думаете про апошнія падзеі ў Беларусі? Ну, я считаю, что это геноцид. У меня нет другого слова. Я живу здесь всю свою жизнь. И я знала, что у нас диктатура, но я не ожидала, что у нас могут так измываться над людьми. И я считаю, что те люди, которые в этом повинны, это наш уже бывший президент и все его силовики, которые участвовали в этом, они должны понести законное наказание. То есть белорусы не должны останавливаться, они обязательно должны довести это дело до суда, для того, чтобы все получили свое законное наказание за те преступления, которые они сделали. Дякую. А ви що думаєте? У вас ёсць хтосьці са знаёмых ці сваякоў, я маю на увазе, вот, которые были затрыманыя, пацярпелыя ў гэтыя дні? В гэтые дни, слава богу, у меня не было никого. Ну вот девочка, раз мы тут только познакомились, у меня, я не знала, что портреты несут люди. У меня репрессирован родной дедушка по папе в 1937 году. Я потом это узнала, ну, из-за общества «Спасибо, память». Они же делали расследования и списки составляли. И я только тогда узнала, что дед расстреляли в Орше. В Орше же там тоже и памятник, и все. Вот. И что папа мой, вот вы спрашивали просто те же вопросы. Удивительно, я думаю, почему мы выросли и допустили... Я плакать буду. Плачьте, у гэтыя дні ўсе плачуць. Как мы допустили это все с нашей страной. Потому что отец мой вырос сиротой. Он не то что боялся, он не рассказывал нам об этом. Уже взрослыми людьми мы узнали, что его отец был репрессирован. И мой отец единственный был рабочим на тракторном заводе, от и до отработал. Хорошие, добрые люди. Но об этом никто не говорил. Мы выросли, вот этот Советский Союз, стена, у нас же прекрасная страна. И вот мы какие-то недо. То есть, и потом пришло вот это вот все. Ой, что-то я мысли теряю, не знаю, плачу. Вот. Но папа, ну вот я считаю, что нам не додали из-за страха много. Если бы мы знали историю свою реальную тогда в Советском Союзе, то, вероятно, не было бы повтора сейчас всего, что происходит с нами. Дети ходили, не все там мои дети, парень моей девушки ходили на акции, слава богу, не пострадали. Но это все ужасно, просто ужасно. И я сама постила там все, и чуть ли не Европарламент там отмечала, потому что мне хотелось кричать от боли, от всего, что происходит у нас. Не знаю. Не то, что боишься засыпать, засыпаешь, плохо спишь. И я читаю, молодежь не спит ночами. Не от того, что люди сейчас все в тревоге. Не знаю, в общем, может быть, верим, можем, переможем. Очень надеюсь на это. Поэтому я сегодня здесь, и я тоже переступаю свой страх. Я не скажу, что я смелая. Вот. То есть есть и страх, все это есть, потому что у меня детки, и все, не знаю, что еще сказать.
Дзякуй вялікі. Ланцуг пакаяння стаіць ад курапатаў. Мы яшчэ вот толькі пару чалавек паразмаўлялі, а людзей робіцца ўсё больш. Ланцуг расцягнецца на 13 кіламетраў у Менску. І давайте паглядзім, як гэта адбываецца ў цэнтры гораду. Дякуем, Александре. Зноў мы вяртаемся, спрабуем вярнуцца на Нямігу. Вось дакладней, таймлем побач з мастом праз Свіслач. Тут па-ранейшаму людзі. Вось зараз бачыце вы, колькі іх тут, як мінімум некалькі соцень, магчыма, нават каля тысячы, калі браць ад вось пачатку вуліцы Богдановича і амаль там да гарадскога вала па Нямізе яны былі. Яшчэ 15 хвілін таму, магчыма, зараз штосьці змянілася, больш людзей стала альбо менш. Вось бачыце вы, стаяць чырвона-белымі сцягамі, з кветкамі шмат хто. І такім чынам, як мы ўжо размаўлялі з некаторымі удзельнікамі гэтага ланцуга, яны выказваюць сваю нязгоду з той хваляй гвалту, якая апошнімі днямі разгарнулася ў Беларусі. Зараз мы падыдзем яшчэ да кагосьці з удзельнікаў гэтага ланцуга і пагаворым. Добры дзень. Можна з вами пагаварыць? Радыё Свабода, жывы эфір. Вось бачу, у вас таксама гэтая брашура «Молитва за Беларусь». Так, тут шмат у каго такое ёсць. Адкуль вы ўзялі гэта? Што гэта значыць? Я плохо слышу. Адкуль у вас эта брашура? Што гэта значыць? Чаму вы з'ёй? Это молитва за Беларусь. Все люди стоят, молятся, чтобы не было насилия, за честные выборы, ну и за свободную Беларусь, естественно. А вы первый раз так вышли стоять у ланцуг ці не? Нет, я уже 12-й раз стою. А то бок вы уже с самого дня выборов, так? Ну да. А чему? Ну потому что я должен поддерживать всех честных людей. Должны быть честные выборы. Я думаю, если ты уже проиграл, то надо честно уйти. А не избивать людей, насиловать. Я как посмотрел вот эти все видео и фотографии, мне аж сердце разболелось за людей, за страну. Я уже молился, чтобы всем, дай Бог, дал здоровье, чтобы они выдержали вот это насилие. Як вы думаете, правоохранные органы улады почуют вас, побачат вас? Ну, я думаю, они делают вид, что никого не слышат. Они говорят одно, а делают другое. Они не прислушиваются к народу, потому что у нас диктатура, я думаю, не будет с нами разговаривать. У них свои мысли в голове, как бы остаться у власти. И они делают все для этого. Никого не слушают. А вам не страшно, что вас так само могут затрымать за это? Я уже, можно сказать, старый человек. Прожил всю жизнь, так что мне уже нечего бояться. Работы я не боюсь потерять. Ну а что еще? Жизнь. Да я жизнь бы отдал за свободную державу нашу. А все остальное для меня это так. Что нет, там убьют, побьют. Я каждый раз хожу на это и думаю, ну убьют, так убьют. Ну слава Богу, все обошлось. Будем так стоять до конца. Дякую вам. Извините, пожалуйста, Так. можно узнать, как Мы Радио Свобода. да? А вот очень интересно, потому что мы такие вот добрые и так вас любим, когда вы приходите, нас вроде бы поддерживаете, будете показывать, что происходит в мире. И когда видишь, потом открываешь интернет, и просто плакать хочется. У Соловьева открыла, ходит корреспондент и показывает. Он не показывает картинку всей площади в воскресенье. Он не показывает картинку всего площади Независимости. Да, да, он показывает, сколько много людей ходит туда-сюда. Но понимаете, вот это использование бла-бла... Ну, я не могу за Соловьева отказывать. Нет, я объясняю, что вот интересно, почему как. И хотелось бы, чтобы все освещали, ну, по-честному, потому что мы добрые. И когда говорят, что начинают говорить, мы белорусы, белые, пушистые, тапочки снимаем, с цветочками стоим, а теперь начинают нас мочить на все эти.
пророссийские туда-сюда. Мы не хотим никуда, мы хотим быть самим собой. Дякую вам. Ідемо далі, ближей до моста праз Свіслач. Ось так само ён цалкам тут у нас заповнены людьми. Стоять люди ў шэрагу. Як я ўжо пачынаў расказваць, больш за 7 тысяч чалавек, паводле ацэнкі праваахоўных органаў, за тыя дні паслявыбарныя яны былі затрыманыя па ўсёй Беларусі. Большая частка з іх у Менску, але таксама і ў іншых мясцінах абласных цэнтрах, у райцэнтрах. На дадзены момант амаль усе людзі, якія былі затрыманы на акцыях пратэсту, ўжо вызваленыя. Бачу я сёння лічбу, што больш за 600 заяваў паступіла ад затрыманых, заяваў пра тое, што яны атрымалі траўмы, што былі збітыя ўжо на тэрыторыі Акрэсціна альбо у Русах, Мінску. Гэтыя заявы пададзеныя ў следчы камітэт. Пакуль няма інфармацыі пра тое, каб хоць адна крымінальная справа была ўзбуджаная па факце збіцця альбо жорсткага выходжання з затрыманымі ўдзельнікамі акцыі пратэсту. Таксама вядома пра некалькі дзесяткаў пацярпелых супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Гэтыя лічбы таксама агучваліся ўжо следчым камітэтам, і вось там ўжо некалькі крымінальных спраў заведзеныя, яны ўжо расследуюцца, людзей падалі ў вышук, і вось так выглядае гэта справа на дадзены момант. Дайшлі мы да сярэдзіны моста, зараз размаўляем яшчэ з кімсьці з удзельнікаў. Добрый дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна пагаварыць з вами? Чаму вы тут на мосте зараз, на мосте находитесь? Ну, потому что это важно, отстаивать свою позицию и продолжать высказывать то, что ты считаешь правильным. Для того, чтобы люди, которые должны это услышать, услышали и в итоге перестали думать, что мы смирились с ситуацией. И для того, чтобы в том числе люди, которые думают, что протест затухает, узнали, что на самом деле нет, это не так. А что вы лічыце правильным? Вы сказали, что треба донести то, что вы лічыце правильным. Я считаю, что правильно соблюдение законов в нашей стране. У нас должно быть законное право выбирать президента. У нас должно быть законное право отстаивать свои, собственно, взгляды и права, извините за тавтологию. У нас не должно быть насилия, которое ненаказуемо. По-моему, все очень просто. А чаму менавіта вось стоячы на вуліцы вы вырашылі пра гэта гаварыць? Потому что, сидя на диване, об этом никто не услышит. Диванных критиков у нас и аналитиков, судя по всему, очень много, и было очень много все предыдущие годы. Теперь пришло время высказывать это открыто. А улады называют вось такие акции незаконными. Что вы про это думаете? Я думаю, что уладам стоит в первую очередь разобраться с тем незаконным, что они сами вытворяют, прежде чем говорить нам, что мы незаконно выходим на улицы. Дякую вам за меркаванне. Бачу я, што вось з гэтага месца з мосту добра бачна, што ланцуг ўжо працягваецца да самога парку, да скверу, дзе размешчаны тэатр оперы і балета. Мы пакрысе будзем таксама ў тым кірунку рухацца. Аўтамабілі сігналяць, якія праязджаюць паўз наш. Учора пачалі збіраць валантэрскі лагер, які шмат дзён існаваў ля ізалятара на Акрэсціна. Звязана гэта ў першую чаргу з тым, што амаль усе людзі, якія там утрымліваліся, вось удзельнікі пратэсту, яны былі вызваленыя. Увогуле, не толькі на Акрэсціна утрымліваліся затрыманыя, таксама у Жодзіна. Вось там таксама існаваў лагер, і вось большасць з тых, хто расказвае пра
моцнае збіццё, фактычна нават пра катаванні. Яны расказваюць менавіта пра тое, што гэта ўсё адбывалася на Крэсціна. Тыя, хто трапляў у Жодзіна, адзначаюць, што больш мірна, больш спакойная там была абстаноўка. Зараз вось зноў вяртаемся мы ў Курапаты, і вы пабачыце, што цяпер там адбываецца. Здаецца, яшчэ не сказалі. Самы пачатак ланцуга, вот ён тут з Галгофы у Курапатах, тут шмат людзей. Напэўна, пачнецца такая імша, часта тут такія праводзяцца. 6 гадзін выстраиваемся праз увесь Менск у гэты ланцуг пакаяння ад Курапатаў да Крэсціна. І зараз на пачатку, у працяг я хацеў бы, каб мы заспявалі. Все разам заспявалі спеў «Магутны Божа». Магутны Божа гучыць у Курапатах, такі сімвалічны беларускі гімн. Гэты гімн спяваюць у гэтыя дні ў розных месцах Менску і Беларусі. Супрацоўнікі філармоніі выказваюць так сваю салідарнасць з ахвярамі гвалту у апошнія дні, выходзяць на прыступкі гэтага прыгожага менскага будынку, спяваюць таксама «Магутны Божа». Адбываецца гэта штодня. Ведаю таксама, што яны прыязджалі з такой падтрымкай музычнай і чалавечай да прадпрыемстваў, у якіх былі паведамленні, што адбываюцца забастоўкі, абмяркоўваюцца забастоўкі, прыязджалі такім чынам падтрымаць людзей. Паглядзім, што цяпер у цэнтры гораду, як там адбываецца ланцуг пакаяння. Такой апаратуры, якая б добра тут давала пачуць усім. Таму, можа быць, ты, хто там Вяртаемся мы на Нямігу, дакладней ужо на вуліцы Богдановича. Мы знаходзімся, прайшлі праз мост. І бачу я, што там ужо і далей за сквер насупраць тэатру, там уже там шмат людзей, мы будзем пакрысе туды рухацца і сама размаўляць з тымі, хто сюды прыйшоў. Добрый дзень, можна з вами пагаварыць? Радыё Свабода, жывы эфір. Чаму вы сёння тут стаіце? Вы в этом ланцугу з Курапатаў да Крэсціна? Да, именно. Ну и как христиане, собственно, мы решили поддержать людей, которые сейчас находятся на Крэсціна. В общем-то, горестно за этих людей, поэтому мы пришли сюда сегодня. А чаму, як вы думаеце, тое, што адбылося, стала магчымым? Такая колькасць затрыманых, пацярпелых, прычым з абодвух бакоў?
Ну, наверное, потому что стало возможно в нашей стране так жестоко подавлять стремление людей, свободу. Я думаю, именно поэтому в нашей стране стало возможным, что столько много людей сейчас на Окрестина. Грубость, ненависть, это все, проявляется сейчас в невиданных масштабах. А якое выйсце з гэтай сітуацыі вы бачыце? Я думаю, что все-таки нужно налаживать диалог. К сожалению, наш президент нынешний не хочет налаживать диалог с людьми, которые мыслят иначе. Хотелось бы, чтобы он все-таки пошел навстречу нам и не ездил в Дзержинск, там, на птицефабрику или куда, а все-таки с нами побеседовал. Вот. А як гэта можа выглядаць? Што вы асабіста чакаеце? Што вы хацелі, каб зрабіў кіраўнік дзяржавы, каб гэты дыялог пачаў? Прежде всего нужно остановить то, что происходит сейчас, вот эту жестокость, насилие. И, конечно, хотелось бы, чтобы вот эти вот митинги, которые проходят ежедневно, чтобы как-то на них все-таки отреагировали. Да, чтобы наш президент набрался смелости и вышел к нам. Наверное, вот именно этот шаг мы ждем все. Дякую вам вялікі. И вам спасибо. Так, на самой справе кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко неўзабаве пасля гэтых вялікіх пратэстаў ужо выходзіў да рабочых МЗКЦ, правільна, мінскі завод колавых цягачоў, і, напэўна, маглі вы бачыць відэа гэтай спробы размаўляць са сваімі апанентамі. Шмат шуму яно ў інтэрнэце нарабіла. Звяртаючыся да тэмы пацярпелых супрацоўнікаў праваахоўных органаў, я ўжо казаў вам, што некалькі дзесяткаў паводле афіцыйных заяваў МУС міліцыянтаў пацярпела, аднак не бачылі мы у агульным доступе інтэрв'ю з імі, размоваў з імі, відэа, дзе б яны расказвалі пра тое, якім чынам пацярпелі, магчыма, штосьці я прапусціў, але, аднак, пакуль што нашмат больш задакументавана фактаў таго, як моцна пацярпелі пратэстуючыя, асабліва тыя, хто знаходзіўся на Акрэсціна. Падымаемся мы зараз па вуліцы Богдановича, бачу вядомага пісьменніка Альгерд Бахарэвіч. Зараз паспрабуем з ім паразмаўляць. Гаспадар Альгерд, добрый дзень. Радыё Свабода, жывы эфір, ці можам пагаварыць з вамі? Так, вядома. Бачу, вы таксама далучыліся сёння да гэтага ланцугоў. Чым вы кіраваліся, чаму вы тут? Я думаю, я кіраваўся тым, чым кіруецца гэтымі днямі кожны беларус. Я кіраваўся болем, гневам, салідарнасцю, всімі такімі высокімі, прыгожымі пачуццямі, якія нас сёння аб'ядноўваюць. Як вы думаеце, такія акцыі могуць спыніць хвалю гвалту? Я думаю, яны паказваюць, як нас шмат, яны нам дапамагаюць. В першую чаргу яны дапамагаюць нам самим, я лічу, дапамагаюць не баяцца, дапамагаюць адчуваць сябе нацыяй, адчуваць сябе народам. І іншая рэч, што вельмі хочацца нейкага наступнага кроку, неяк зразумець, што рабіць далей, бо я ўпэўнены, мы можам стаяць так да бясконцасці, выходзіць на вуліцы, але все-таки, я думаю, наша нацыянальная мірная рэвалюцыя мусіць пераходзіць да нейкага наступнага этапу. А ў чым вы бачыце прычыну ўзнікнення такой хвалі гвалту? Ніхто не чакаў такога? Стала гэта вялікай нечаканасцю для ўсіх. Чаму гэта адбылося? Цяжка сказаць, але для мяне гэта нечаканасцю не стала. Все апошнія 26 гадоў я бачу, я думаю, мы все бачылі, як гэты рэжым рыхтаваўся да гэтага моманту, як ён назапашваў сілы, як ён выхоўваў жорсткасць у сваіх сабаках ланцуговых. І таму, в прынцыпе, я, як пісьменнік, я скажу, што я калісьці вельмі шмат пра гэта пісаў, пра сутнасць гэтага рэжыму, я хацеў яе зразумець. І мне было ўжо ясна, я думаю, як і вам, гадоў 15-20 таму, да чаго ўсё ідзе. Што некалі гэта ўлада адчуе, што
давядзецца прымяняць жорсткасць і гвалт, каб захавацца нейкім чынам. Просто іншага спосабу не будзе, таму што людзі не дурныя, людзі разумеюць, падрасло некалькі новых пакаленняў беларусаў, якія ўжо не хочуць жыць так, і я ўпэўнены, што далей яны так ужо жыць не будуць. Чым бы гэта все не скончылася, краіна ранейшая ўжо не будзе, і наш родны Менск, цудоўны Менск, таксама ад ранейшым ужо не будзе ніколі. Гэта будзе лепшы Менск альбо горшы? Гэта будзе лепшы Менск, натуральна, гэта будзе еўрапейскі, вольны, прыгожы, крэатыўны Менск. В прынцыпе, гэтымі днямі ён паказаў, якім ён можа быць, якім ён быў бы, калі б не задушвалася ў гэтым горадзе все самае прыгожае і таленавітае. На нашым баку все таленавітыя людзі, на іх баку бездарнасці, жорсткія, нейкія, не зусім чалавечыя істоты, насамрэч. Дякую вялікі вам. Меркаванне Альгерда Бахарэвіча, аднаго з самых вядомых зараз беларускіх пісьменнікаў. Вось таксама ён стаіць у ланцугу, і вы бачыце зараз на сваіх маніторах вось мост прасвіслач, на ім людзі, і я бачу, што далей, аж, напэўна, па вуліцы Няміга, да, па гарадскім вале таксама, да гарадскога вала таксама людзі ёсць, а у адваротны бок, куды мы кіруемся, от сама даволі далёка людзі працягваюць, напэўна, ўжо можна гаварыць пра некалькі тысяч чалавек, якія тут знаходзяцца ў дадзены момант. Не толькі Альгерд Бахарэвіч, іншыя знакамітасці Беларусі адкрыта выступілі супраць гвалту. Сёння такой сенсацыйнай заявай выступіў кіраўнік Федэрацыі лёгкай атлетыкі Беларусі. Ён проста напісаў: Лукашенко не мой прэзідэнт. І гэта такую сенсацыю выклікала. У нас недавно дакументальныя сведчанні з'явіліся аднаго з лекараў, які гэтыя дні прыязджаў на Акрэсціна у складзе хуткай дапамогі. Вось у нас на Ютубе, на нашым Ютубе ёсць ролик, дзе ён расказвае, вельмі эмацыйна расказвае пра тое, што пабачыў на Акрэсціна ў першыя дні пасля прэзідэнцкіх выбараў. Не буду пераказваць, бо так складана нават гэта глядзець, і запрашаю вас да прагляду гэтага роліка. Бачыце, стаяць тут людзі, яшчэ падыходзяць людзі. Частка тых, хто прыехаў да метро Няміга, яны проста падымаюцца, каб стаць вышэй ланцуг. Вось яны вас вітаюць. Таксама падымаемся бліжэй да скверу, побач з тэатрам оперы і балета. Бачу вось цікавы плакат. Мы зараз размаўляем з ім. Добрый дзень. Можна з вами пагаварыць, Радыё Свабода? Можна з вами паразмаўляю. Вельмі добра на беларускай мове мая сяброўка. Не, мы хочам вось спытацца пра ваш плакат. Я бачу, што на ім два сцягі, нацыянальны і дзяржаўны. І чаму вы такі менавіта плакат зрабілі? Тут два сцягі, таму што мы адзіны народ. І не трэба нас разлучаць на бела-чырвона-белых і на тых, хто ходзіць з флагам, які зараз з'яўляецца дзяржаўным. Мы народ адзіны, і мы ўсе разам жадаем свабоды і добрых перамен, добрых змяненняў для нашай краіны. Вы думаеце, зараз існуе такая небяспека падзелу на две часткі?
Думаю, так. Чаму? Апошнія справы ў Мінску, гэтыя карагоды са сцягамі дзяржаўнымі, якія выступаюць нібыта ў канкурэнцыі да БЧБ. Ну, гэта просто неяк смешна. Таксама гэта і верталёт, які прылятае з дзяржаўным сцягам. Мабыць, людзі там чакаюць, што пасыплюцца верталётныя грошы, а якіх нам часцей за ўсё гавораць паследнія дні. Зумела, дзякую вялікі вам. Дякую. Так, мы переключаемся зараз на камеру, якая у Курапатах знаходится. Передаю слово Александры Дынько. Вяртаемся ў Курапаты. Я нагадаю, што гэта месца, дзе забітыя і пахаваныя сотні тысяч ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Гэта такое месца жалобы, месца памяці. Сёння ідэя арганізатараў гэтага ланцугу злучыць гэтае месца з турмой на Акрэсціна, з якой выходзілі людзі, якія сведчаць пра збіццё і катаванне ў апошнія дні. От немагчыма не падысці таксама і да сям'і севярынцаў, якая проста сваім лёсам, вот сваім жыццём цяпер злучае два гэтыя месцы. Тацяна Севярынец і Ганна Севярынец. Спадарня Тацяна, спадарня Ганна, вот вы сёння тут, а Павел Севярынец, ваш сын і брат, не ведаю, дзе ён цяпер знаходзіцца, але да апошняга моманту быў на Акрэсціна, цяпер вялі яго ў іншае месца ці не перавялі, але... Павінны былі перавесці яго ўжо на Валадарку. Канешне, гэта было чакаема, але заўсёды спадзяешся на лепшае. Мы рыхтаваліся, падрыхтавалі ўсе стравы, якія ён любіць. Сёння я была ў следчым камітэце, я хацела сустрэцца са следчым, які не адказваў на мае званкі. Той, хто патэлі учора вулічцы, паведаміў у апошні дзень 75 сутак, якіх адседзеў Паша на Акрэсціна, які перажыў той жах увесь, які адбываўся там. Яны сказалі, у іх справы немає, і начальство сказало, што яны нічога не ведаюць. Ну, пэўна, можа, у гарадскім следчым камітэце, там хтосьці гэтым займаецца. Але зразумела, што Паша асоба, гэта лідар, ён мог зараз бы натхніць на новую хвалю пратэстаў людзей, і яны гэта разумеюць вельмі добра, і таму вырашылі яго трымаць за кратамі. І прыдумалі вось этую, ну, як усім астатнім, тым, каму яны прад'явілі вот это абвінавачанне, 392 артыкул. Чалавек, які гэта прыдумаў, які на гэтым настаяў, зразумела, хто? Гэта Лукашенко. Ён сам падпадае 100 разоў пад гэты артыкул. Не толькі пад гэты, па 357 артыкул. Гэта і перавышэнне паўнамоцтваў, і тое, што чалавек на вышэйшай дзяржаўнай пасадзе от такое дазваляе вытвараць з уласным народам. Ну, народ не ягоная уласнасць. Ён за 26 гадоў проста прывык да гэтай думкі, што все для яго. Ён галоўны, нас слуга, мы яго нанімалі. Але ён вырашыў, што гэта інакш. І мне да сёй пары незразумела даросламу чалавеку генералы, якія знаходзяцца ў яго атачэнні, сілавікі, якія знаходзяцца ў яго атачэнні, яны страцілі розум, яны страцілі годнасць, яны страцілі павагу да чалавека, да жыцця увогуле. У іх вычварэнскія нейкія каштоўнасці зараз. Але каб яны не забывалі за тыя грошы, ганебныя грошы, якія плоціць ім штодня рэжым, а кажуць, гэта велічэзныя грошы, кажуць, што нам тут плацяць у гэтых ланцугах, на плошчах. Я уже казала, наша вот эта Прага, яна аплочана тымі, хто ляжыць у гэтай карапатскай зямлі. Это тысячы, сотні тысячаў людзей, якія не далі патомкаў, якія не ўбачылі гэты свет, не ўбачылі гэта вольнае неба, не пражылі сваё жыццё, наканаванае ім Богам. І таму ганьба сілавікам, ганьба арміі, якая давала прысягу служыць народу і адчызне, а служыць толькі аднаму злачынцу Лукашэнку Александру Григоровичу. Ён злачынец.
галоўны злачынец, якога ўжо трэба судзіць тым судом, якім он судзіць усіх нашых людзей, нашых хлопцаў, нашых дзяўчат, майго сына у тым ліку. Ён не мае ні маральнага, ніякага права займаць гэтую пасаду. Я не буду казаць, хто там перамог на гэтых выбарах. Зразумела, што не ён. І даўно ўжо не ён. Просто зараз вот эта кропка кіпення, яна просто ўжо, вось, уже бурбалкі гэтыя пайшлі. Ну, калі гэта ўсё прольецца, а яно ўжо проліваецца, на жаль, гэта будзе вялікая трагедыя. На жаль. Дякую вялікі, спадарыня Тацяна. Звернемся да спадарыні Ганны Севярынец. Ганна таксама вельмі вядомая даследчыца беларускай культуры, якраз такі эпохі, перыяду сталінскіх рэпрэсій. Ганна таксама эксперт у галіне адукацыі, настаўніца. Ганна, вот з такім больш філасофскім пытаннем хочу звярнуцца. Пра што нам сёння вот у гэтыя дні беларусам кажуць курапаты? Нам усім у гэтыя дні курапаты кажуць, не толькі ў Лукашэнку праблема. І не толькі зараз у сілавікоў і іншых памагатых змяніліся каштоўнасці. І не толькі цяпер па ягоным загадзе яны вырашылі, што чалавечае жыццё нічога не вартае. Яны так думалі заўсёды, іх так выхавалі. Шмат дзяцей у нашай краіне выхоўваецца ў сем'ях, у якіх ім не даюць зразумець вартасць іх жыцця. Яны прыходзяць у школу, а ў школе ім не шмат хто кажа, што іхнае жыццё, іхная думка, іхная асоба вартая. У нас на гэтую хваробу хворае ўсё грамадства. І яно хворае не 10 год, не 20 год, не 50 год. Яно хворае гэта стагоддзі, гэта яшчэ прыгонніцкае права. Гэта ўсё рабская свядомасць, якая ніяк з нас не выйдзе, таму што мы ніяк не засвоім урокаў гістарычных. І курапаты гэта месца, дзе ляжаць людзі, якія ад гэтага загінулі, якіх не адбілі ў свой час, якіх не адмалілі ў свой час, якіх не аплакалі як след, таму што аплакаць іх павінна было ўсё грамадства, таму што аплакаць і выбачыцца за іх павінны былі ўсе. І мы разумееце, што можна і трэба, канешне, назваць па імёнах злачынцаў, але гэта не дапаможа, пакуль мы не зразумеем, што гэтыя 26 год канкрэтна мы вінаватыя. За тыя гады, якія былі перад намі, вінаватыя тое пакаленне. За 37 год вінаватыя тое пакаленне. Мы пакуль, як народ, павінны кожны з сябе выціскаць раба. Яшчэ як з часоў, яшчэ Чэхаў да гэтага прызываў, мы ўсё ніяк не выціснем. І курапаты, канешне, гэта тое месца, дзе найбольш відавочна злачынства грамадства, якое дапускае сярод сябе катаванні і пакуты. І мы ж сёння бачым гэтых людзей, якія кажуць: «Амон, бей іх, правільна, мала іх пабілі яшчэ», разумееце? І ўсе здзіўляюцца: «Ой, што за пачвары такія павылазілі?» А это не пачвары, это тыя людзі, якія лупяць дома дзяцей, якія кажуць матцы, прыкладам, там бабуля, яна кажа маме: «А што ты яго не лупіш? Ты яго вылупіў, яго будуць дзесяткі, а не 8». Разумееце, што гэтыя людзі ўвесь час навокал. Людзі пытаюцца: як нам цяпер ісці да гэтых настаўнікаў? Дык вы да іх да гэтага хадзілі ўвесь час. Гэтыя настаўнікі не змяніліся. Яны былі такімі ўвесь час. Вы да іх вадзілі нармальна дзяцей. Што такое зараз зрабілася? У вас расплюшчыліся вочы. Тады, працягвайце іх расплюшваць. Тое, што яны былі заплюшаныя, это віна ўсяго грамадства. І мы павінны вось зараз разам з курапатамі, разумеючы трагедыю курапатаў, разумеючы тое, што тыя людзі, якія тут ляжаць, яны ўсе і пабудавалі тую сістэму, якая іх забіла. Все гэта трэба ведаць, гэта трэба думаць над гэтым, трэба пераварваць у сябе, трэба гэта ўсё абмяркоўваць, пісаць раманы, здымаць фільмы. У нас жа няма ніводнага кіно пра людзей, якія тут ляжаць, нармальнае такое, прыстойнага. І гэта пакуль мы гэта ўсё не перажывем, пакуль мы не будзем выстройвацца ў гэты ланцуг, пакуль мы ў яго не ўстанем усім грамадствам шчыльна-шчыльна,
будзе паўтарацца. Лукашенко, Іваненко, Петрушенко, Васюченко, неважно, хто будзе намі кіраваць, пакуль мы ўсёй нацыі не перажывем курапаты, не адрэфлексуем, оно будзе паўтарацца. Але мы паспелі трохі пагаварыць перад тым, як я да вас падышла, і вот у вас быў такі аптымістычны настрой ўсё ж такі на будучыню. Можаце падзяліцца ім? У мяне абсалютна аптымістычны настрой. Я знаходжуся ў фазе «мы все пераможам». Справа ў тым, што тое, што зараз адбылося з беларусамі, это назад не запіхаеш. То бок, калі нацыя пачала нараджацца, яна не залезе назад ва ўтробу. Все. Працэс пайшоў, і ён ідзе проста вельмі такімі тэмпамі нечаканымі і тэмпамі незвычайнымі, і ўся Еўропа в захапленні, як беларусы проста на вачах літаральна за 10-11 тыдняў, ну, крыху раней, да, з пачаткам каранавіруса проста салідарызавалі спачатку як супольнасць, а падчас гэтых пратэстаў ўжо як нацыя. У нас ёсць сцяг, які мы ўсе агульна прызналі. У нас ёсць воклічы, якія мы ўсе агульна прызналі. У нас ёсць прынамсі усведамленне, што мы павінны вучыць сваю гісторыю. У нас абсалютная зараз талерантнасць да мовы. Ось, прынамсі, сярод тых людзей, з якімі я размаўляю, ўжо некуды падзеліся гэтыя штукі «разговаривайте со мной по-русски». Ну, нешта іх не чутно. То бок яно ўсё ідзе, куды это хто запіхае? Это што, пасадзіш на Акрэсціна? А яно ж ужо ўсё, яно ж ужо ўнутры ў кожнага чалавека. Цяпер жа это чырвона-белы сцяг, колькі гэтых сцягоў зараз нашыта. Он цум як падняўся на тканіне. Яны ж усе гэтыя сцягі, нават калі часова пратэсты будуць прыдушаны, яны ж усе лягуць у шафы. Яны ж усе будуць ляжаць. А беларусы это ж партызанскі народ. У іх у шафе заўсёды што-небудзь ляжыць. Кулямёты паржавелі, зараз будуць ляжаць сцягі, а мы бачым, якая это магутная зброя на сёння насамрэч. Яно нікуды не сыдзе. І для мяне пытанне перамогі – это пытанне часу проста. І я хацела сказаць, хлопцы і дзяўчаты, у верасні нам усім капаць бульбу і весці дзяцей у школу. Давайте управімся да 1 верасня. Дякую. Ганна Севярынец стаіць у ланцугу пакаяння. Давайте паглядзім, як там у цэнтры Менску. Вяртаемся мы ў цэнтр Менску. Зараз на вуліцы Богдановича знаходзімся. Працягваем сваё ўключэнне з таго месца, дзе мы яго перарывалі. Праехалі тут побач з намі толькі што десятка аўтамабіляў такой невялікай хуткасці. Таксама яны віталі людзей, якія стаяць у ланцугу. Нагадаю, сёння планаваўся ланцуг ад Акрэсціна, ад цэнтра ізаляцыі правапарушальнікаў на завулку Акрэсціна да Курапатаў пад такім агульным лозунгам «Ніколі зноў», з мэтай спыніць хвалю гвалту, якая пасля выбараў пайшла проста праз усю краіну. Падымаліся мы ад Нямігі, і вось я бачу, што як усё больш людзей становіцца ў гэты ланцуг. Складана сказаць, на самой справе ён працягваецца ад завулку Акрэсціна да саміх Курапатаў. Гэта ўсё ж такі больш за 10 кіламетраў, калі я не памыляюся. Аднак вось тут на месцы, дзе сустракаецца вуліца Богдановича і Няміга, то дакладна на працягу прыкладна кіламетра людзі стаяць. Вось. Добрый дзень. Можна пагаварыць з вами Радыё Свабода. Жывы эфір. Чаму вы тут сёння знаходзіцеся? Вы в этом ланцугу ад Акрэсціна до Курапатаў, так? Да. Мы находимся здесь. Ну, знаете, мы забирали людей с Акрэсціна, да. Это, конечно, это ужасно. То есть, что вы бачили, можете рассказать? Ну, люди потеряны. Да, люди потеряны, да. То есть, вот, типа, один мужчина был, ему 47 лет, да, и он просто было видно, как со временем он приходит в себя. То есть у него, не очень... Слушал, как сумасшедший, он не понимал, что происходит вообще вокруг.
Он вообще думал, что это провокация, что мы подошли. Он такой, что, зачем вы, что происходит? То есть, ну, ему просто вот потом уже он рассказывал, что просто не хватало кислорода в камере. Было очень много людей и очень маленькая камера. 5 на 3 метра камера, 64 человека. И вот они сутками там стоят. Но они просто с ума там сходят, и все. То есть, ну, конкретно его не избивали, хотя, конечно, ну, мы видели много фотографий всяких избитых людей. Его конкретно не избивали, но психологически ему было очень тяжело. И, ну, вот только со временем, да, вот шло время, вот пока мы ехали, там общались, перекусили, ну, он вот потихонечку приходил в себя, конечно, ну, это страшно. И вот мы пришли, конечно, высказать солидарность. Это вообще уникальная возможность выходить, чувствовать свободу. Это обязательно нужно выходить, это можно и нужно делать. Обязательно. И будем еще приходить. Да, как бы сейчас у нас на лицах улыбки, да, потому что мы понимаем, что, ну, это все не должно останавливаться. Теряется с тем, что творила милиция. Мне кажется, они сами только сейчас начинают осознавать, что же они натворили. Як вы думаете, чему вот такие жесткие дзеянні милиции стали магчымымі? Честно, объяснения этому, ну, у меня просто нет. Я не могу понять, как можно заставить людей так, ну, какая-то пропаганда внутри, накачивание, что люди, которые на улице, это враги общества. И еще самое интересное, что мне кажется, почему эти акции солидарности настолько сильные, это потому что многие там акции, митинги проходили в спальных районах. Вот из 4 человек, которых мы отвезли домой, только 1 целенаправленно шел на акцию. Вы понимаете, да? То есть остальные, там 1 шел к брату, 1 возвращался домой, 3 просто ехал с работы. Вот. И, ну, даже, ну, как бы, да, там, типа, есть истории, что пытались там, типа, через знакомого полковника, вот, Женя рассказывал, типа, пытались узнать, где же парень там с работы. Вот, а оказалось, что этого полковника самого забрали и, ну, как бы, и избили тоже по полной. В общем, полковника милиции? Да, ну, военный полковник, Военный полковник, вот. Ну, в общем, просто смысл в том, что абсолютно, ну, люди, которые были, даже мне кажется, больше людей попало под раздачу случайных, потому что они не понимали, что нужно там типа убегать, что нужно прятаться там, что, ну, типа, что может быть какое-то насилие. Они говорили, что вот там, так, а мы ни в чем не участвуем, но это никого не спасало, и, ну, били всех, и, ну, это ужасно. А чему вы вирішили ось развозить таких людей, вызволенных по домам? Ну, мы сами участвовали в акциях, и это, ну, то есть не взяли нас, а взяли их, и как бы, ну, это... Ну, мы должны быть солидарны с ними. И, ну да, там 9 августа я, когда добрался до машины, я с центра вывез 18 человек. Як вы думаете, вот гэтыя штодзённыя акцыі салідарнасці, акцыі супраць гвалту, яны падзейнічаюць на ўлады пачуюць, гэты гвалт спыніцца? Надеемся. Может даже не только власть, да, но и другие люди. Еще есть люди, до которых не дошло, что вообще происходит. И эти акции, они способствуют этому. Способствуют тому, чтобы другие люди, до которых еще не дошло, что происходит и что произошло, вот до них дойдет. И это тоже, это добавит количество людей протесту. То есть это тоже очень важно. Ну, не только на власть, не только на власть. Да, ну все должны понять, что, ну, какие-то такие действия силовиков, они могут коснуться всех и каждого. То есть ты будешь идти домой в спальном районе, на Каменной горке, на Пушкинской, на Спортивной, на Уручье, на Петровщине, на Грушевке. Вот, и ты можешь попасть под беспрецедентное насилие, пытки, изнасилование. Ну, это просто, это ужас. Дякую вам. Всего доброго. Працягваем мы свою трансляцию з вулицы Богдановича у Минску. Зараз будем уже наближаться до
да, скверам в раёне опернага тэатру. На самой справе масавыя затрыманні, масавыя такія паведамленні пра жорсткае абыходжанне з боку сілавікоў скончыліся ў першыя дні пасля выбараў. Аднак такія кропкавыя адзінкавыя затрыманні яны працягваюцца. Вось буквально сёння у Салігорску прыйшло паведамленне пра затрыманне двух прадстаўнікоў страйкаму Беларускалія. Таксама ў іншых гарадах. Учора, напрыклад, у Берасці быў лідар гурта «Дай дарогу» Юрый Стыльскі затрыманы. Таму пра тое, што цалкам спыніліся затрыманні ўдзельнікаў пратэсту ў Беларусі, пакуль, напэўна, нельга сказаць. Якая зараз глядзіць гэту трансляцыю. Так, добрый дзень. Добрый дзень. Учуў, што ваши родныя зараз глядаць нашу трансляцыю. Так, перадаю привет маёй маме, якая глядзіць эту трансляцыю. Перадаю привет усім, хто мяне ведае. Я з Новагрудкай, цэламу Новагрудку. Цяпер ужо жыву тут, хаджу на ўсе мітынгі, вельмі хачу, каб у нас у краіне нешта змянілася. Увогуле, хацелася ўжо вельмі даўно, я яшчэ калі вучыўся на журфаку Беларускага дзяржаўнага універсітэту, ўжо тады марыў, каб урэшце штосьці змянілася. І вось мы як нікалі не былі блізка да гэтай падзеі. Таму я ўсіх віншую з тым, што мы ўжо вельмі блізка да гэтага, таму што, вядома, тыя, хто кажуць, што это ўсё заціхае, што ўсё вось закончыцца хутка, гэта неправда, таму што Лукашенко ўжо не зможа правіць больш пасля таго, што ён зрабіў. Таму гэта папросту пытанне часу, калі гэта закончыцца. Сёння, заўтра, ці праз тыдзень, ці праз месяц. А як у Новагрудку справы? Раскажыце, ведаю, там таксама пратэсты. У Новагрудку супер, у нас мэр гэта быўшы кадабіст Федченко. І не так даўно на плошчы была сапраўдная такая, як сказаць, спрэчка людзей з Федченкам. Нават хлопец выйшаў, казаў: страляйце ў мяне, забівайце мяне, што хочаце рабіце, але я хачу пераменаў і ніколі адсюль не зыду. І прасіў Федченку, каб ён адказаў за ўсе злачынствы, якія цяпер робяцца ў нашай краіне. І што Федченка на гэта? Што Федченка адкажа? Нешта там дыпламатычна адказаў і ўсё. Зубела, дзякую вам. Дзякуй. Вось такая інфармацыя ў нас, што свежая пра падзеі на Новаградку. Па самой справе вялізнай колькасці гарадоў Беларусі, у райцэнтрах, у невялікіх паселішчах вось ужо фактычна 2 тыдні працягваюцца акцыі пратэсту, сама акцыі салідарнасці з пацярпелымі у выніку гэтых пратэстаў. Вось бачыце мы цяпер па вуліцы Богдановича просто зараз рухаемся. Тут ужо менш людзей, невідавочна, што ланцуг ён не ўвесь час ад Акрэсціна да Курапатаў. Аднак вось у гэты пятнічны вечар людзі тут па-ранейшаму. Сёння таксама і не толькі ў Мінску, у іншых гарадах праходзяць акцыі і у падтрымку уладаў. Бачыў я на ўласныя вочы такія калоны людзей з чырвона-зялёнымі сцягамі, аўтамабілі з чырвона-зялёнымі сцягамі ездзяць па Мінску, нават расказваюць пра верталёт, які лётае па горадзе, над горадам з чырвона-зялёным сцягам. Апошнія дні можна і такія пабачыць акцыі, верагодна, ў падтрымку і улады, і вынікаў выбараў. Так, зараз падказвае мне рэдактар трансляцыі, што зноў мы пераключаемся ў Курапаты. Там штосьці цікавае адбываецца. Перадаю слова Александры Данько.
Выйшлі мы з курапацкага лесу трохі, вельмі шчыльны ланцуг застаецца там людзі размаўляюць адзін з адным, ціха, вельмі шмат людзей, якія моляцца, вельмі шмат людзей, якія плачуць. І за гэтыя апошнія дні, канешне, такіх людзей лёгка сустрэць тут у Менску. І мы бачылі таксама, што з іншага боку МКАД таксама стаіць частка ланцуга. Я за гэты час яшчэ паспела перагледзець навіновыя паведамленні. Па ўсім Менску людзі далучаюцца на гэтым маршруце ланцуга пакаяння, людзі да яго далучаюцца. Можна да вас звярнуцца? Мы ў жывым эфіры, гэта радыё «Свабода». Скажыце, як гэтыя апошнія дні для вас прайшлі? Для всех белорусов тревоги, переживаниях за близких и за всех нас. Што думаеце пра тыя падзеі, якія ў Беларусі адбыліся? Ці гэта штосьці, да чаго вы рыхтаваліся, што адбудзецца пасля прэзідэнцкіх выбараў, ці гэта штосьці нечаканае? Конечно, неожиданное все было. Когда голосовали на нашем участке, это было в Боровлянах, у нас победил Тихановский на всех участках. Мы ходили и везде официально вывесили протоколы, что большинство голосов отдано за Тихановскую. И даже мы легли в надежде спать, а вдруг мы в другой стране проснемся. Но когда проснулись, интернета нету, и потом начали доходить такие ужасные слухи и известия, что такое злодейство случилось, дикость, непонятно, что в 21 веке в правовом, как мы считали, что в правовом государстве такое может случиться. И после этого уже, наверное, все белорусы спокойствие потеряли. И по мере возможности высказываем это несогласие с действием власти, протестуем как можем, пока мирным путем, конечно же. А у вас сапраўды такая незвычайная сітуацыя ў бараўлянскім сельсавеце. 22 выбарчыя участкі, на ўсіх перамагла Тихановская, наколькі я ведаю. І учора мы былі у вас, наш карэспандэнт з рэпартажам, калі жыхары бараўлянскага сельсавету спрабавалі сустрэцца з мясцовымі ўладамі і мясцовым міліцыянтам. І таксама відаць, што людзі вельмі згуртаваныя. У чым сакрэт вашых бараўлянских соседей? Наверное, потому что это отдельный городок маленький. Больше мы знаем друг друга, больше даже общаемся с местными властями, с тем же нашим начальником милиции, который наверное, по сравнению со всеми другими властями, силовыми структурами достаточно человечно относится и к жителям, и к нам, то есть выходит хотя бы на диалог. И, наверное, в том, что мы друг друга знаем, и поэтому обсуждаем, принимаем какие-то решения проще, чем когда меньше людей, проще принять какое-то общее решение и выработать какую-то стратегию или план, с чем обратиться, каким-то способом, когда организоваться. И, наверное, чувствуем даже ответственность большую все-таки за свой маленький район, чем если брать в целом за всю страну. Поэтому, наверное, так активнее, более сплоченные люди у нас в Боровлянах. И поэтому у нас и на всех участках и Тихановская тоже победила, потому что мы во всех участках ходили, стояли до конца, пока не вывешивали протоколы. Может, это тоже как-то повлияло на совесть членов комиссии избирательной. И в то же время они тоже люди из наших же Боровлян. И это тоже, наверное, не дало им сфальсифицировать настолько уж, как на всех участках. Дякую. А вы с Боровлян так само? Тоже, да, тоже с Боровлян. С Солнечного, точнее, рядышком здесь. Я слышал, что девушка говорила, я полностью с ней согласен, полностью солидарен, да. Что касается нашего избирательного участка, да, мне тоже понятно, что людей меньше, сфальсифицировать гораздо сложнее, потому что все друг друга знают, буквально там можно узнать, кто как голосовал. Поэтому, наверное, да, это повлияло. В масштабах города это, конечно, проще, потому что людей больше. Да, так. Людзі, які застаюцца пры ўладзе, яны кажуць, што тыя, хто выходзяць цяпер з чырвона-белымі сцягамі на акцыі пратэста, гэта тыя самыя мінімум 10-12%, якія за Тихановскую галасавалі. Вы як ставіцеся до такого меркавання? Вы же сами знаете, что наши улады, как вы говорите, они только и делают, что много говорят и лишнего, и не то, что не соответствует действительности. Поэтому не думаю, что это 10%, как раз нас и есть 80%. А цяпер арганізоўваюцца таксама такія акцыі, шэсці ў падтрымку Александра Лукашэнкі. Як вы ставитесь да іх? Я думаю, здесь все понятно. Надо ответить контратакой, провокацией своего рода. Вы же видите, как сейчас. И они полностью копируют все под копирку, то есть ничего нового, просто никакой идеи, все делают то же самое. Вы думаете, можно домовиться
з гэтымі людзьмі, вот людзям, якія стаяць пад чырвона-белымі сцягамі, і з тымі, хто выходзіць пад чырвона-зялёнымі? Наверное, домовиться можно со всеми, но на это нужно время. На это нужно время. Когда-то, я думаю, и до них дойдет. А может быть, просто... Они тоже это понимают, но ввиду определенных причин ничего не хотят в себе менять, либо, может быть, их устраивает. Вы посмотрите, даже контингент совсем другой. Мы здесь стоим, все молодые, а там... Хтось із ваших знайомих, сяброў пацярпеў падчас апошніх падзеяў? Да, конечно. Что можете рассказать про это? Ну, задержанных, скажем так, не было. Удавалось минимально отделаться, да, но в том числе я скажу так, что я солидарен с теми людьми, которые выходили и в первый день, и в первые дни, точнее, да. Так получилось, что меня не задержали, я вовремя убежал. Прятался, как и многие в районе Риги, в подъездах. Ну, повезло, скажем так. А сейчас я просто высказываю свою точку зрения. Я поддерживаю их морально, с ними сочувствую многим и семьям, и пострадавшим. Поэтому я должен быть здесь. По мере возможности тоже прихожу. Дякую вялікі. Вот это ланцуг солідарнасці, частка яго, якая стаіць найбліжэй да Курапат. А вот у вас быў нейкі важны плакат, я памятаю. Можете яго разгарнуць? Мы ў жывым эфире «Радио Свобода». Да, добрый день. Просто ветер начался, и немножко неудобно стало. Тут такая адметнасць гэтых акцый. Людзі выходзяць з самаробнымі выказваннямі, з самаробнымі плакатамі. Ваши выказванні, оно про что? Ну, в первую очередь про то, что люди, которые где-то в чем-то не согласны, и они имеют на это полное право, они пропадают, их убивают, они попадают под пытки. И читая новости об этом каждый день, даже человек, который не интересуется политикой, он рано или поздно начинает болеть сердце за этих людей. В принципе, вот этот плакат, это, наверное, вот такой вот крик души, что почему все должны со всеми постоянно соглашаться, почему 26 лет все должны говорить да, пускай так и остается. Люди выражают какой-то протест, мирные, безоружные люди выходят, мужчины обычные против экипированных полностью бойцов, и их убивают. Почему так? Ну вот, собственно говоря, наверное, это все, что можно сказать. Что вы думаете, вот пасля гэтых акцый протэста стали организовываться таксама і акцыі ў падтрымку Александра Лукашэнкі? Что вы думаете, ці удастся дамовіцца гэтым людям, якія под рознымі сцягамі выходят? Честно говоря, я не могу каких-то прогнозов давать, потому что страна большая, и не может быть так, чтобы 100% населения поддерживали только одно какое-то мнение. А как они уже между собой договорятся... вроде бы мы выходили все в воскресенье в прошлое. Сначала они были на площади независимости, потом туда пришли мы, в конце концов. С нашей стороны мы никогда не хотим проявлять, мы каждый день кричим, что мы против насилия, остановите насилие. С нашей стороны, я считаю, 0 провокаций, 0 вообще какой-то агрессии. Как они уже будут себя вести, не знаю. Какие у вас пачуцці были ў нядзелю? Было ощущение праздника, если честно. На какой-то момент показалось, что, может быть, светлое будущее не так уж и далеко, но хоть порадовались немножко. Сколько там было человек, как вы думаете? Мы на саму стелу не поднимались, мы были через дорогу, но я думаю, около 250 тысяч там было точно. По проспекту, по улицам очень много людей шли. Мы шли все пешком от своих домов до самой стелы. Это была просто толпа людей огромная. И это просто очень глупо отрицать тот факт, что было людей много. Очень много. Дякую вялікі. Вернемся ў цэнтр, дзе таксама стаіць ланцуг пакаяння. Зноў мы на вуліцы Богдановича, побач з помнікам знакамітаму беларускаму паэту. Бачым, што тут вялікая колькасць людзей знаходзіцца, і яны працягваюць вось гэты ланцуг супраць гвалту. Акцыя «Ніколі зноў». Нагадаю, ланцуг ад
провулка Крестина до Куропатов. Тут... Добрый день. Добрый. Павел Харланчук, знакомитый актор. Вы так само в ланцугу? Ну так, а дзе яшчэ? В гэтым ланцугу, на гэтым баку. Як справы ў тэатры сёння, як сітуацыя выглядае? Ну, ведаеце, такое пакуль што абмяркоўваем. Нашы заявы не хочуць падпісваць пакуль што. Сёння напісалі па-новаму. Паглядзім, што будзе далей. 25-го, здаецца, мы сустракаемся, ці 24-го, там нешта... Уласна, я блытаюся. Здаецца, ну, ці то у панядзелак, здаецца, ці то я ў аўторак. Не памятаю, будзе сустрэча з дырэктарам. Джиу-джитсу, хлопцы. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Павел, вельмі удзячны за вашу смелость. No. Очень вас. Дякую, хлопцы. Не жаль, что Павла Свиринца з нами нема. Ну, пакуль што так. Але будем спадзявацца. Але очень переживаете за яго. Переживал и за вас тоже. Дякую, все нормально. Калі вас затрымалі, каб гэта была я переживал, молился за вас. Каб гэта быў самы вялікі боль, які... Гэта я готовы потерпеть яшчэ удары, абы б толькі все змянілася. Все будет добре. На Беларусі Бог живе, живе Беларусь! Живе вечна. Гэта будзе сустрэча ўжо з новым дырэктарам, прызначаным дырэктарам. Так. Ну, і кажу, што ён выконваючы абавязкі яшчэ, невядома, генеральны дырэктар. Паглядзім. Но просто за гэты час можна ўжо было пазнаёміцца з намі і ведаць, калі там кажуць, што ён з намі не сустракаецца, бо не ведае трупы, а як узначальваць групу, і калі яе не ведаць. Ну, дзіўная сітуацыя. Паглядзім. Можа, ён сумленны чалавек, можа, ён нармальны, можа, яго паставілі. Тут же ў гэтай сітуацыі все, што заўгодна. Я магу зразумець усіх людзей. Паставілі, ён пагадзіўся, можа, там з лепшых нейкіх там сваіх чалавечых пачуццяў, але, ну, такая сітуацыя, што тут вельмі на мяжы сумлення і здрада. І тое ж стаўленне да таго, што адбываецца цяпер у Беларусі, у кожнага рознае. Хтосьці можа гэта прапусціць, а хтосьці кардынальна, ну, просто не можа, просто цалкам не можа па-чалавечы гэта прапусціць. Я пакуль што для мяне, ну, як это сказаць, аргументы на карысць таго, каб я застаўся ў тэатры, меншыя, значна меншыя, чым тыя, якія супраць таго, каб заставацца ў дзяржаўным тэатры пасля таго, як дзяржава паступае з нашымі ж людзьмі, тыя, якія будуць сядзець у зале, нават тыя самыя сілавікі, тыя самыя, то бок, я не магу сабе уявіць сітуацыю, што той чалавек, які, напрыклад, мы можам так уявіць сабе, прымаў мяне на Крэсціна, будзе сядзець у зале, я перад ім буду рабіць выгляд, што ў мяне ўсё добра, і мы робім, і мы кажам спектакль пра чыстае, светлае, добрае, пра сумленне, пра справядлівасць. Для мяне гэта несумяшчальна. Для гэтага, прынамсі, хаця павінна быць пакаянне і прабачэнне. Тады размова можа ісці далей. Калі яны думаюць, што ўсё так і павінна быць, і нічога не адбылося, яны правыя, гэта наогул, гэта праблема ўсіх дзяржаваў постсавецкай прасторы. Яны ніколі не просяць прабачэння, нават калі яны просто 100% доказана, што яны памыляюцца. Гэта просто вечная праблема таго, што яны думаюць, што яны правыя на 100%. Гэта праблема. Трэба ўмець прасіць прабачэння шчыра. І толькі тады можа быць дыялог. Пакуль гэтага не будзе ніякага развіцця. Мы будзем ісці ўніз, далей, далей, глыбей і глыбей. Як вы думаеце, чаму ўлады не просяць прабачэння ў людзей? Ну, таму, што яны не могуць памыляцца, яны паставілі сабе такую дактрыну. Мы правыя, а все астатнія, хто думаюць іначай, яны альбо не людзі, альбо праплачаныя, альбо алкаголікі, альбо наркаманы, і няма галавы. Толькі так. Людзі, якія не ўспрымаюць крытыку, ну, так скажу, у акторскай прафесіі чалавек, які не ўспрымае крытыку, кажуць так, што ён злавіў зорачку. Чалавек злавіў зорачку, ён не разумее, дзе яго памылкі, калі яму кажуць такія заўвагі, чувак, ты там ужо, ну, не вельмі іграеш, ты на сваіх штампах сядзіш, ужо ніхто цябе не верыць. А ён злавіў зорачку і ідзе далей на сваіх старых нейкіх там напрацоўках, ну, карацей, на штампах. Вось, я думаю, што і такое сталася з нашай уладай. Яны злавілі зорачку і думаюць, што яны героі, а трэба прыслухоўвацца, трэба мяняцца. Акторы, якія сапраўдныя акторы,
Ну, там у Америцы есть такая практика, яны кожныя 5 гадоў перавучваюцца. Яны апранаюцца ў трэніровачную форму і ідуць у нейкія студыі, дзе займаюцца звычайныя студэнты. Вядомыя акторы, яны просто перавучваюцца, аднаўляюцца пастаянна, каб быць у трендзе, каб быць заўсёды з народам, з тымі, як это сказаць, плынямі, якія цяпер у мастацтве. Яны перавучваюцца, аднаўляюцца кожныя 5 гадоў. Я думаю, што і прэзідэнт, і міністр, і актор, яны павінны кожны дзень аднаўляцца. А калі я буду жыць правіламі, ну я вырас у 90-х, буду жыць па правілах 90-х, калі я мусіў ведаць на сваім раёне 10 аўтарытэтаў, я павінен быў назваць іх мянушкі, каб мяне не чапалі на маім раёне, і калі я прыязджаў у іншы раён, ну гэта ўжо ўсё аджыло. Людзі хочуць добра, святла і хочуць дыхаць проста свабодна. Трэба з гэтым лічыцца, на гэта трэба зважаць, трэба гэта заўважаць і мяняцца, а не падрабляць пад сябе ўсё. Я так думаю, усе павінны так думаць. Трэба ўмець мяняцца. Дякую вам вялікі, ўсяго добрага. Павел Харланчук у эфіры Радыё Свабода. Пачулі мы яго меркаванне пра тое, чаму ўлада не просіць прабачэння, таксама чаму яна сябе паводзіць такім чынам. На самой справе гучалі такія нясмелыя, сказаў бы я, прабачэнні з боку міністра ўнутраных спраў гаспадара Караева. Аднак былі яны даволі крытычна ўспрынятыя людзьмі і, напэўна, ўсё ж такі не прынятыя дагэтуль. Сёння, дарэчы, кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко перад тым, як на птушкафабрыку паехаць, сустрэчу правёў з сілавікамі. Ананімны тэлеграм-канал «Пол першага» распаўсюджаны фотаздымак, дзе спрацоўнікі АМАПу, таксама сілавікі ў камуфляжы сядзяць шэрагамі перад кіраўніком краіны. Не ведаем мы дакладна, пра што яны размаўлялі, аднак з агульнай рыторыкі Александра Лукашэнкі вынікае, што няма пакуль ва ўлады жадання прабачацца за вось гэтыя жахлівыя выпадкі гвалту, якія ўсё больш, усё часцей мы чуем. Бачыце вы, як стаяць людзі, колькі тут людзей на вуліцы Богдановича. Аўтамабілі працягваюць тут вітаць удзельнікаў гэтага ланцуга. Нагадаю, што сёння запланаваны ён быў ад завулка Акрэсціна да Курапатаў. Але складана сказаць, ці на самой справе ён на працягу ўсяго гэтага маршрута утварыўся. Ўсё ж такі гэта больш за 10 кіламетраў. Раз мы паразмаўляем яшчэ з удзельнікамі, з людзьмі, якія трымаюць сцяг. Добрый дзень, можна пагаварыць з вами. Жывы эфір Радыё Свабода. Скажите, ласка, чему вы сегодня тут находитесь? Потому что я не согласен с результатами выборов, не согласен с политикой нашего Министерства внутренних дел относительно вот этих беспорядков, которые были. Что менавіта у политицы МУС вам не подобает? Мне не нравится то, что они не признают вот это чрезмерное насилие, которое было в ночь с 9 на 10, с 10 на 11, по-моему. Вот эти травмы, которые получили много людей, и то, что они пытаются это все как-то скрыть и не признавать. И то, что министр внутренних дел, он как бы в первую очередь как будто заботится о своих сотрудниках, а не о людях, которым должен служить. А чему так отбывается, как вы думаете? В чем причина вот таких поводин? Ой, ну это, мне кажется, в двух словах я не смогу сформулировать, но мне кажется, не этот человек должен быть на этой должности, если у него такие взгляды. Дякую вам велике. Зараз передаем мы слово Александру Денько. Я передаю слово, нам Куропаток находится, а мы будем с вами развитываться и переходим у Куропат.
Ланцуг пакаяння, які мае расцягнуцца на 13 кіламетраў, злучае два трагічна значныя для беларусаў месцы. Гэта Курапаты, у якіх падчас сталінскіх рэпрэсій былі расстраляныя і пахаваныя дзесяткі тысяч чалавек. І таксама Акрэсціна, гэта турма, у якую траплялі, і дагэтуль там знаходзяцца людзі, якія выказвалі свой мірны пратэст. Тыя, хто выходзяць адтуль, кажуць пра жорсткае збіццё, жорсткія катаванні. Шмат хто з іх, з гэтых людзей адразу пасля Акрэсціна трапляюць у шпіталь, трапляюць у рэанімацыю з вельмі жахлівымі просто пашкоджаннямі, траўмамі. Гэта абудзіла у беларускіх дактарах таксама хвалю пратэстаў. Мы шмат разоў і кожны дзень, можа быць, пішам пра тое, збіраем сведчанні дактароў, якія кажуць пра тое, што яны ніколі не сутыкаліся з такога кшталту траўмамі і што патрабуюць ад беларускага грамадства, ад тых людзей, якія знаходзяцца пры ўладзе, каб гэта было спынена. І сёння з такімі ж людзьмі мы размаўлялі ў гэтым ланцугу пакаяння. Тут былі і вядомыя, і невядомыя беларусы, гаварылі і з пісьменнікам Альгердам Бахарэвічам, была тут палітык, член каардынацыйнай рады Вольга Кавалькова, гаварылі з Ганнай Севярынец, чый брат знаходзіцца цяпер на Акрэсціна, але мае быць пераведзены ў іншае месца. Ён правёў на Акрэсціна 75 дзён. Усе гэтыя людзі патрабуюць, каб быў спынены гвалт у дачыненні да мірных людзей, да мірных пратэстоўцаў, якія выходзяць, каб зрабіць сваё выказванне гучным. Мы таксама абяцаем даваць слова гэтым людзям на працягу нашых наступных трансляцый, а таксама у нашых артыкулах, у нашых відэа. Калі ласка, заставайцеся на наших сацыяльных сетках, подписывайтесь. Сёння, як і ў іншыя разы, да нас падыходзяць людзі, дзякуюць за тое, што мы паказваем, пра што мы пішам, за тое, што мы застаемся на месцы падзеяў. І ў наступныя дні, калі ласка, таксама сачыце за нашымі абвесткамі. Будуць і жывыя трансляцыі са значных беларускіх падзеяў. І таксама заходзьце на наш сайт, у нашы тэлеграм-каналы і на іншыя каналы ў сацыяльных сетках. Дзякую вам за тое, што вы з намі. Заставайцеся са свабодай.